Тыдзень таму Беларусь адзначыла 25-ю гадавіну вываду апошняй ядравай боегалоўкі, стаўшыся такім чынам першай краінай у свеце разам з Украінай і Казахстанам, хто дабравольна адмовіўся ад гэтай страшнай зброі. І вось чвэрць стагоддзя пазней нелегітымны прэзідэнт Беларусі заяўляе пра тое, што гатовы вярнуць ядравыя ракеты на нашу зямлю. А гэта аўтаматычна зробіць Беларусь мішэнню для імгненнай атакі ў выпадку любога канфлікту. Вітаю вас, гэта Белса тыдзень. У студыі для вас працуе Ігор Кулей. Наступныя 90 хвілінаў мы правядзем разам. За гэты час вы даведаецеся. Пра пяты пакет санкцыяў. Наколькі моцна ён ударыць па фінансавых плынях рэжыму Лукашэнкі. Амбасадарка Злучаных Штатаў Беларусі Джулі Фішер дзеліцца падрабязнасцямі ўжо наступнага, 6-га санкцыйнага пакету. Гэты пакет закліканы абмежаваць тыя суб'екты, якія прыносяць карысць рэжыму, чыя прыбыткі ды выручка фінансуюць рэпрэсіі. Вы ўбачыце вельмі мэтанакіраваны комплекс дзеянняў, скаардынаваных паміж партнёрамі, якія адзінагалосна рэагуюць на тое, што адбываецца ў Беларусі. Даведацца, ад чаго бягуць, ды сабраць сведчанні катаванняў з боку беларускіх сілавікоў. Сергей Пацасоны, мой сувядоўца па праграме «Тыдзень», выправіўся ў паўночны Ірак. З намі пагадзіўся паразмаўляць бацька, сын якога загінуў, на жаль, на мяжы Беларусі, і ягонае цела прывезлі сюды, каб пахаваць у Курдыстане, у Іраку. Меў мульцімільённую будаўнічую кампанію, быў самым публічным беларускім бізнэсоўцам. На камеру размаўляў пра рэчы, пра якія іншыя пабаяліся б казаць у сяброўскай кампаніі на кухні. Лукашенко персонально выказывался в ягонай криминальной справе. Александр Кнырович, гостем программы «Тыдзень». Это закончилось в 2008 году проверкой госконтроля вместе с ДФР, уголовным делом. И я очень хорошо помню один единственный момент, когда мы рассчитались с государством, я получил большую красивую бумагу, что оно ко мне больше претензий не имеет. Первым же рейсом я улетел на Средиземное море. У чацвер практычна адначасова з розніцай у пару хвілінаў новыя эканамічныя і візавыя абмежаванні супраць беларускага рэжыму і ягоных памагатых увялі Злучаныя Штаты, Еўразвяз, Вялікая Брытанія і Канада. У іх дзясяткі асобаў і кампаніяў. Адных пакаралі за арганізацыю міграцыйнай атакі на еўрапейскія межы, іншых за фінансаванне беларускага рэжыму і ўдзел у рэпрэсіях. Рэдактар праграмы «Тыдзень» Усевалад Шлыкаў асабіста заняўся санкцыйным лікбезам. Таўсцейшая, чымся вайна і мір. У лукашэнкаўскім атачэнні паказалі папку дакументаў, падрыхтаванай для іхнай пятнічнай нарады. Гаспадарства, унікальная сітуацыя. Дакладна ведаем змест, прынамсі часткі гэтых паперак. Больш за 150 старонак, аднаго толькі апісання санкцыяў, якіх на гэтым тыдні прынялі Злучаныя Штаты, Вялікая Брытанія, Канада і Еўрапейскі звяз. На туманным Альбіёне, дарэчы, бюракратыя настолькі магутная, што тым, хто лічыць пакрыўджанымі калектыўным захадам, ёсць інструкцыя, як падаваць апеляцыю на гэтыя санкцыі. І цяпер, маючы абмежаванне тэлевізійнага фармату, паспрабуем у пару хвілінаў патлумачыць, што гэта ўсё азначае. Пачнем з санкцыяў персанальных. Актывы гэтых асобаў на захадзе будуць замарожаныя, яны робяцца неўязнымі і весці бізнес з такімі постацямі забараняецца. Гэта 17 чалавек з еўрапейскага спісу і 20 з амерыканскага часткова перакрыжоўваюцца. Так сюды трапіў сярэдні сын Лукашэнкі Дзмітрый, старшыня прэзідэнцкага спартовага клубу. Клуб кантралюе шэраг кампаніяў і паводле Вашынгтону забруджаны ва ўсімагчымых карупцыйных схемах. Дмітрий Баскаў, калі не адзін забойцу Романа Бандарэнкі, то прынамсі актыўны ўдзельнік канфлікту. І, канешне, Андрэй Паршын. Кіраўнік Губазіку, той самы, што пагражаў забіраць у невыгодных беларусаў пашпарты ды маёмасць. Мы дадалі яшчэ 17 асобаў і 11 арганізацыяў, перадусім за іхнага ўдзелу ў арганізацыі нелегальнага пераходу мяжы Еўразвязу. І гэта адпавядае рашэнню Еўрапейскага звязу аб пашырэнні крытэрыю санкцыяў, каб адказаць на штучна створаны і кіраваны дзяржавою крызіс на нашых межах. Таму ударылі па Белаві. 17 з 29 самалётаў-перавознікаў узятыя ў лізінг, і іх давядзецца вярнуць. Здавалася б, магутны удар. Але насамрэч, пасля прымусовай пасадкі лайнера Ryanair з Романам Пратасевічым на борце, Белаві і так не лятае праз еўрапейскае і украінскае неба. Самалёты стаяць, а грошы па лізінгавых кантрактах ідуць. Цяпер кампанія зможа без новых стратаў іх аддаць. Пад усю тыя ж санкцыі, забарона фінансавых аперацыяў і замарозка актываў трапілі 6 юрыдычных асобаў. Турфірмы, беларускія гатэлі і сервіская авіакампанія.
кампанія. Акрамя гэтага, за фінансаванне беларускага рэжыму і рэпрэсіі рабочых пакаралі городню Азот, Белшину і Беларусьнафту. Слаўкалі і фірмы дочкі БКК, беларускай калійнай кампаніі. Не забыліся і пра абаронны сектар кампаній Пелінг, Агат, Белтэхэкспорт, Кідматэк і 140-ы рамонтны завод. А амерыканскія санкцыі на агул забараняюць працаваць з беларускім дзяржаўным доўгам. Спіс велізарны, яго можна працягваць і працягваць. Звонку падаецца, і беларуская прапаганда гэта выкарыстоўвае, што тых санкцый ўжо колькі было, а нічога ж не змянілася. Відаць, яны не працуюць. Рэч у тым, што санкцыі гэта не кнопка. Націснуў і ўсё запрацавала. Цывілізаваны свет да апошняга дае Лукашэнку шанец адумацца і саступіць. Таму гэтыя санкцыі гэта хутчэй рычаг, которые яшчэ не да канца заціснулі. Так, санкцыі супраць Слаўкалі і дачок БКК закрываюць апошнія магчымасці абысці папярэднія амерыканскія санкцыі супраць калійнай галіны. Што ж тычыцца горадні Азоту, то закрыццё еўрапейскага рынку гэта страта каля $100 мільёнаў экспарту ў год для і без таго стратнага прадпрыемства. Тое, што гучыць найстрашней, забарона здзелак з айчынным дзярждоўгам. Любы электронны доларавы перавод у свеце праходзіць праз амерыканскі банк. Забараняюцца ўсе транзакцыі тэрмінам больш за 90 дзён, выпушчаным 2 снежня 2021 года або пасля, уключаючы прадстаўленне фінансавання і іншыя аперацыі. Наша эканоміка вельмі моцна залежыць ад зялёнай валюты. Нават унутраны доўг у нас на 2/3 доларавы. Гэта значыць, што выпуск новых доларавых аблігацыяў забараняецца. Але актывы беларускага Мінфіну не замарожаны. Інвестары могуць далей працаваць з ужо існуючым да 2 снежня доўгам. І да гэтых санкцыяў беларускае міністэрства фінансаў рыхтавалася. Апошнія ўнутраныя аблігацыі, выпушчаныя ў лістападзе, размясцілі ўжо ў расійскіх рублях, а не ў доларах. А цяпер бы адказаць на пытанне, што з гэтага ўсяго вынікае. Дык невядома, фінансавая частка афіцыйнай статыстыкі засакрэчаная. Мы цяпер нават не ведаем, колькі прадаем тытуню ці нафтапрадуктаў. Затое ведаем, што бюджэт на лета плануецца з дэфіцытам амаль у $1,2 мільёнаў. Яшчэ прыкладна 3,5 мільярды давядзецца аддаць па старых вонкавых пазыках. Прапаганда можа колькі заўгодна распавядаць пра вялікага сябра ў Кітаі, але Пекін Менску не пазычыў ні аднаго юаня з самога пачатку крызісу. Расія у верасні пазычыла $640 мільёнаў. У адказ Беларусь прызнала Крым расійскім, фактычна, і размясціла ў сябе расійскую зброю. Паколькі адказам на чарговыя санкцыі называюць эканамічную інтэграцыю, можна чакаць толькі далейшых такіх саступак з боку Беларусі. А тэму санкцыяў мяркуем разам з кіраўніком кабінету прадстаўнікоў офісу Святланы Ціханаўскай, Валерыем Кавалеўскім, а таксама Анатолем Котавым з Народнага антыкрызіснага ўправлення. Добрый вечар. Добрый вечер. Добрый вечер. Давайте, спадар Валер, першае пытанне накірую да вас. Прадстаўнікі рэжыму адказ вось на гэты пакет санкцыяў нова апублікаваны, кажуць пра тое, што Беларусь будзе разварочвацца яшчэ больш у бок Расіі. Владзімір Макей пагражае ўвогуле, што мы можам страціць сваю незалежнасць. Ці варта яно вось пашыраць, узмацняць гэты ціск на краіну, калі на шалях, на вагах стаіць больш важная рэч, чым проста змена рэжыму Александра Лукашэнкі, незалежнасць Беларусі? Перш за ўсё трэба адзначыць, нагадаць, што санкцыі не маюць за мэту звяржэння рэжыма Лукашэнкі. Санкцыі маюць за мэту вызвалення палітычных зняволеных, спынення рэпрэсій і правядзення дыялогу, які прывёў бы да перамоваў і у рэшце рэшт прывёў бы да краіну да правядзення выбараў, якія былі б праведзеныя пад міжнародным назіраннем. Таму не трэба паддавацца на такія домыслы, што нібыта санкцыі маюць за мэту звяржэння Лукашэнкі і яго рэжыму. У тых словах, якія сказаў Макей гэтымі днямі, таксама ёсць спроба перакласці адказнасць за незалежнасць суверэнітэт краіны на іншыя краіны, хаця мы памятаем, што менавіта справа беларускай дзяржавы захоўваць, абараняць суверэнітэт. І іншы аспект у гэтай заявы Макея гэта тое, што фактычна ён прызнае пагрозу з боку Расіі, таму што толькі Расія на сённяшні дзень пагражае незалежнасці суверэнітэту краіны, якая можа прывесці, як я вам сказаў, да страты Беларусі для еўрапейскага звязу. Але у цэлым мы павінны памятаць пра тое, што санкцыі гэта перш за ўсё спыненне рэпрэсій і вызвалення палітычных зняволеных. І гэта адказ на тое, што працягваецца ў краіне, гэта рэпрэсіі
санкции не стали причиной репрессий, репрессии стали причиной санкций. Спадар Анатоль, вы бачыце нейкую пагрозу ў гэтых санкцыях для незалежнасці Беларусі? Владимир Макей кажа справу, ці гэта ягоныя старыя казачкі, калі яшчэ рэжым спрабаваў манеўраваць паміж захадам і ўсходам? Ну, ведаеце, што справа ў тым, што гэты наратыў, гэтая рыторыка, яна выкарыстоўваецца ўжо не першы раз. І на шчасце да гэтай рыторыкі ўжо ўсе прызвычаіліся і больш яе проста не купляюць. Бо насамрэч адзіная пагроза для суверэнітэту Беларусі гэта той рэжым, які паставіў Беларусь у тое становішча, у якім яна зараз знаходзіцца. Так бы мовіць, гандляваць пагрозай з усходу на захад, гэта ўжо, я б сказаў, што гэта мавітон. І вось та інфармацыя, якая ў нас ёсць пасля некалькіх сустрэчаў Владимира Макея ў Швецыі з ягонымі адпаведнікамі з еўрапейскіх краін і АБСЕ, паказвае, што яны проста гэтую байку ўжо не купілі. Гэта трэба разумець, што сапраўды, як сказаў спадар Валер, трэба разумець, што прычына санкцыяў гэта паводзіны самого рэжыма. Яны зараз просто таксама трошкі ў разгубленасці, яны не разумеюць, што іх наказваюць не за там нейкі самалёт, не за міграцыйны крызіс, а за ўсё тое, што папярэднічала, і таму што у Еўропе на захадзе ўсе ўжо добра ведаюць, што міграцыйны крызіс, кейс самалёту, нейкія іншыя праявы, яны з'яўляюцца толькі следствам самой існасці рэжыму ў Беларусі. Таму немагчыма вырашыць пытанне асобна міграцыйнага крызісу ці самалёту Ryanair, пакуль не будзе вырашана сітуацыя ў Беларусі ў цэлым. Перш за ўсё гэта вызваленне палітычных вязняў і спыненне рэпрэсіяў. Вось гэты санкцыйны трек ён будзе працягвацца, і гэта проста трэба разумець, што прычына санкцыяў яна ў Мінску. Добра, будзе працягвацца. Глядзіце, у нас 5-й пакет санкцыяў, так? Гэта 5-й, ёсць ужо заявы пра тое, што рыхтуецца 6-й пакет санкцыяў, але мы бачым, што рэжым Александра Лукашэнкі не вызваляе палітвязняў. То бок 5 разоў Еўропа спрабавала першы пакет, другі, трэці, чацвёрты, 5-й. Пасылаюцца сігналы празрыстыя ў Менск, што вось вызваліце палітвязняў, мы будем здымаць гэтыя санкцыі ці не будзем працягваць санкцыйны ціск. Дык што адбываецца тады, навошта яны, калі яны не прыводзяць да нейкага скутку? Спадар Валер, прабачце, я хацеў да вас адразу скіраваць гэтае пытанне, конечно, па чарзе. Так, дзякуй. Я б тут пагадзіўся таксама са спадаром Анатолем з яго логікай, тое, што насамрэч незалежнасці найбольш пагражае сам Лукашенко за ўсе гэтыя гады, тое, што ён стварыў такую залежнасць ад Расіі, тое, што ён паставіў нас ва ўмовы, калі мы павінны трывожыцца пра незалежнасць і суверэнітэт нашай краіны, гэта ўжо само па сабе вердыкт яго усяму кіраванню. Што казаць пра эфект, пра санкцыі, то ўсё ж такі давайте будем реалистами. Санкции яшчэ па-сапраўднаму не ўвайшлі ў дзеянне. Насамрэч, першы сапраўдны такі эфектны пакет быў уведзены праз 10,5 месяцаў пасля выбараў у Беларусі, пасля таго, як пачаліся рэпрэсіі. То бок казаць пра тое, што санкцыі ўжо зараз ставяць краіну ў некае такое становішча, ці яны падрываюць эканоміку, ці яны заганяюць Лукашенка ў куток, пра гэта яшчэ казаць вельмі і вельмі рана. Яны яшчэ па-сапраўднаму не пачалі дзейнічаць. Калі б яны былі ўведзеныя год таму, у верасні ці ў кастрычніку, гэта сапраўды было б своечасова. А так мы можам казаць, што гэтыя санкцыі насамрэч прыйшлі вельмі і вельмі позна. Але лепш позна, чым ніколі, і яны, канешне, будуць мець свой кумулятыўны эфект. Мы гэта будзем разумець. Мы таксама заўсёды гаворым пра тое, што нават размовы пра санкцыі, праявы рашучасці з боку Еўрапейскага звяду, Злучаных Штатаў, іншых краін, у тым, што яны гатовыя працягваць гэтую лінію на зацягванне гаек, так бы мовіць, яны заўсёды вельмі адэкватна ўспрымаюцца рэжымам. Яны разумеюць тады, што адступлення не будзе, і чым больш такая рашучасць будзе пацвярджацца дзеяннямі, чым больш яна будзе паўтарацца на самым высокім узроўні, тым большы эфект яна будзе мець на паводзіны Лукашенка. Мы ўсё ж такі разлічваем на тое, што ці позна ён будзе вымушаны прызнаць, што далей адступаць няма куды, і
што трэба ўрэшце рэшт прызнаць відавочна, у краіне крызіс, і выхад з гэтага крызіса ёсць толькі праз дыялог і праз выбары. Спадар Анатолій, добра, давайте тады уявім. У наступным годзе санкцыі сапраўды пачнуць дзеяць, мы пабачым эканамічныя эфекты ад гэтага ўсяго, так, будуць нейкія страты выражаныя ў грашах для рэжыма Александра Лукашэнкі. Ці гэта наблізіць перамогу дэмакратычных сілаў Беларусі? Ці гэта наблізіць тады выхад палітвязняў? Ці будзем мы гэта назіраць? Ці ўсё ж такі Александр Лукашенко скампенсуе гэта ўсё ў Расіі і ніякага эфекту пажаданага не будзе? Па-перша, трэба сказаць, што наблізіць перамогу над рэжымам могуць толькі і ў першую чаргу самі беларусы сваёй актыўнасцю. І шчыра кажучы, што калі вось не гэтая актыўнасць, якая доўжыцца ўжо 1,5 гады, то і дыпламатыя на міжнародным узроўні, яна б пра беларускую справу хутчэй за ўсё ўжо б памятала не так і звяртала б не такую увагу. Па-другое, калі зірнуць у беларускую гісторыю, калі насамрэч, як сказаў спадар Валер, уводзіліся рашучыя санкцыі і своечасова тады была рэакцыя і выпускалі і палітвязняў, і пачыналася нейкая адліга ўнутры краіны і спробы выправіць адносіны з Еўрапейскім Саюзам, з Злучанымі Штатамі Амерыкі. Так, насамрэч, дагэтуль санкцыі яшчэ, эфект іх дзеяння, ён быў не такі заўважны, але вось нейкі тренд, калі Еўропа абвясціла аб тым, што рыхтуецца 6-й пакет, калі яшчэ быў не ўведзены 5-й, яна проста паказвае, што яна не збіраецца адступаць, і вось нядаўні прыклад з міграцыйным крызісам і даволі жорсткая пазіцыя краін, якія маюць межы з Беларусю, перадусім Польшчы, якая там за доўгі час упершыню выкарыстала слова ультыматум. Ось такія сігналы, не размова аб санкцыях, не размова аб нейкіх жорсткіх дзеяннях, а так бы мовіць, рэальная пагроза гэтых жорсткіх дзеянняў, яны ўздзейнічаюць на рэжым. Спадар Валер, мы бачым, што пакуль санкцыі не дзейнічаць, вы кажаце, яны будуць дзейнічаць крыху пазней. Што калі не будзе гэтага дзеяння? Ці ёсць нейкі сцэнар Б? Што будзе рабіць? Вось што рабіць прыхільнікам пераменаў, калі мы заўважым, што ў наступным годзе таксама нічога не адбываецца? Пройдзе рэферэндум, пройдзе ён спакойна, уявім сабе. І далей ніякага санкцыйнага эфекту не будзе назірацца. Што тады рабіць усім гэтым дзясяткам, магчыма, сотням тысячаў беларусаў, якія выехалі з краіны, якія не бачаць ніякага эфекту ад таго, што адбываецца далей? Найперш трэба адзначыць зноў, што санкцыі ніколі не з'яўляліся адзіным інструментам уздзеяння на сітуацыю, вырашэння той праблемы, у якую мы все патрапілі. Перш за ўсё, гэта ўнутраны пратэст, гэта рашучасць у нашых людзей у тым, што Лукашенко не з'яўляецца больш легітымным кіраўніком. Ён гэта адчувае, яго гэта нервуе, яго гэта вымушае рабіць шматлікія памылкі. Мы говорим про працу на міжнародным узроўні, про яго міжнародную ізаляцыю. Таксама пытанне непрызнання Лукашэнкі міжнароднай супольнасцю вельмі яго нервуе. Мы бачым гэта і па рэакцыі на тыя 3 тэлефанаванні, якія паступілі з Еўропы ад Барэля Макею і ад Меркель да Лукашэнкі, наколькі гэта адразу узбудзіла нейкую энергію новую сярод рэжыма. І гэта тыя саломінкі, за якія яны спрабуюць хапацца, ўсё гэта выглядае досыць... Спадар Валер, але Владзімір Макей у Стакгольме, у Швецыі сустракаецца са сваімі візаві з міністрам замежных справаў Угоршчыны. То бок мы бачым, што ўсё ж такі яны прарываюць нейкім чынам эту міжнародную ізаляцыю, іх нейкім чынам усё ж прызнаюць. Перш за ўсё, на АБСЕ Макей мог паехаць і без запрашэння, таму што ён мае такое права, як і ў Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, яму не патрабуецца запрашэнне, каб прыбыць на гэты саміт. Па-другое, АБСЕ не займаецца пытаннямі прызнання ці непрызнання палітычнай улады ў той ці іншай краіны. Таму мы бачым, што ў АБСЕ удзельнічаюць самыя розныя краіны. Тут ёсць і дэмакраты,
такія функцыянальныя дэмакратыі, як Великабрытанія, ёсць Туркменістан, ёсць Узбекістан і Казахстан і іншыя краіны, в якіх значныя праблемы з дэмакратыяй. АБСЕ – это перш за ўсё пляцоўка, дыялогавая пляцоўка для того, каб абмяркоўваць праблемы, якія стаяць перад рэгіёнам. І тое, што там з'явіўся Маккей, гэта не было ні для нас сюрпрызам, не было для іншых сюрпрызаў. Тая сустрэча, адзіная, здаецца, сустрэча, які яны правялі публічна, ва всякім разе, з кіраўніком еўрапейскай МЗС з Угоршчынай, то яна была больш прысвечана пытанням таго, як Лукашенко арганізаваў міграцыйны крызіс і як ён гэтым чынам выкарыстоўвае гэты крызіс людзей для таго, каб ціснуць з палітычнымі мэтамі на еўрапейскі звяз. І гэта была прэтэнзія венграў да Маккея. Гэта не была сяброўская сустрэча. Спадар Анатоль, тое ж самае пытанне да вас. Што рабіць прыхільнікам пераменаў, калі ў наступным годзе мы пабачым, што ніякага эфекту санкцыяў не будзе? Ці ёсць у лідараў пераменаў, якія сёння знаходзяцца, мы разумеем, па якіх прычынах у замежжы, ці ёсць нейкі план Б на выпадак, калі санкцыі, час вось гэтага правядзення рэферэндума ні да чога не прывядзе. Таму што я думаю, што і нашы гледачы таксама хацелі б ведаць, ці ёсць адказ увогуле на гэтае пытанне. Ну, па-першае, санкцыі ніколі не з'яўляліся адзіным чыннікам, і тут я цалкам згодны з Валером Кавалеўскім, якія з'яўляліся адзіным нейкім сродкам змены сітуацыі ў нейкай краіне. І галоўны чыннік – гэта ўнутраны пратэст. Той самы рэферэндум, які вы ўзгадалі, якраз па ім абвешчана адзіная стратэгія дэмакратычных сілаў. І гэта толькі частка стратэгіі, гэта таксама пэўная магчымасць для мабілізацыі пратэсту. Упэўнены, што па меры набліжэння да гэтага моманту будзе гэты план ці нейкая інструкцыя, яна будзе больш дакладная, з большай колькасцю дзеянняў, якія можна ці варта рабіць, каб паказаць тое, што за 1,5 гады нават ужо больш нічога не змянілася і пратэст нікуды не падзеўся. То бок можна выкарыстаць гэтую палітычную кампанію, над якой, дарэчы, ідзе яшчэ ваганне ў Мінску, ці праводзіць яе ці не, дзеля таго, каб яшчэ раз сказаць сваё не гэтаму рэжыму. Дарэчы, сам па сабе рэферэндум, як бы ён не прайшоў, гэта таксама старт унутраных зменаў у сістэме. Сістэма, якая ўжо больш за 1,5 гады не знаходзіцца ў нейкім такім збалансаваным становішчы, яна сама сабе будзе падвяргаць яшчэ дадатковым рызыкам. Таму не трэба, так бы мовіць, разлічваць толькі на нейкі эфект ад санкцый, які там праявіцца праз месяц, праз 2, будзе там, не ведаю, калі нічога не зменіцца ў Беларусі, будзе дадатковы пакет, будзе дадатковая акумуляцыя гэтага ўздзеяння. Я гэты тезіс ужо казаў, што самае галоўнае – гэта актыўнасць. Актыўнасць беларусаў, я пачуў вас. Дзякуй вялікі, спадар Анатоль Котаў, Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, таксама спадар Валер Кавалеўскі, кіраўнік кабінета прадстаўнікоў Святланы Ціханаўскай. Дзякуй вам за гэтую размову і добрага вам вечара. А мы застаемся ў тэме санкцыяў. На гэтым тыдні нашу студыю наведала амбасадарка Злучаных Штатаў Амерыкі. Мы запісалі з ёй інтэрв'ю, у якім спадарыня Джулі Фішер падзялілася некаторымі падрабязнасцямі наступнага 6-га пакету санкцыяў з боку Вашынгтону. А таксама распавяла, як будуць пільнаваць выкананне папярэдне ўведзеных абмежаванняў. Размова цалкам вашай увазе зараз. А мы працягваем выданне тыдня. Ужо зараз у студыі з'явілася спадарыня Джулі Фішер, адмысловая пасланніца Злучаных Штатаў у Беларусі. Спадарыня Фішер, гэта вялікі гонар зноў сустракацца з вамі ў гэтай студыі. Вы тут ужо другі раз. Дзякую, што пагадзіліся прыйсці і даць інтэрв'ю. Дзякую за магчымасць зноў быць з вамі. Вы не так часта бываеце ў Варшаве, прынамсі, з таго, што вядома. Дазвольце пацікавіцца прычынаю гэтага візіту.
Well, thank you. It's a pleasure for me to be back in Warsaw. I actually... Дзякуй. Я вельмі рада, што зноў прыехала ў Варшаву. Насамрэч, я мяркую, што я тут даволі рэгулярна, а сённяшні візіт адбываецца ў рамках пастаяннай працы, якую я выконваю ў Варшаве. Я адводжу вельмі шмат часу на каардынацыю дзеянняў з нашымі польскімі калегамі, з Міністэрствам замежных справаў ды іншымі міністэрствамі, а таксама з урадам Польшчы. У дадатак, наведваючы Варшаву, я карыстаюся з магчымасці камунікаваць з беларускімі палітычнымі лідарамі, чальцамі каардынацыйнай рады тут, а таксама з прадстаўнікамі грамадзянскай супольнасці і НДА, якія працуюць над развіццём дэмакратыі ў Беларусі. У Варшаве і ў Польшчы ў цэлым адбываецца шмат рэчаў, звязаных з Беларусю, таму прыязджаць сюды, быць тут вельмі слушна. It's not a secret that a few months ago Belarusian authorities cancelled your agreement. Не сакрэт, што пасля таго, як улады Беларусі адклікалі ваш агрэман, вы застаецеся ў Вільні і адтуль працягваеце сваю місію. Наколькі цяжэй яе выконваць, калі вы не ў Беларусі? Well, let me say this. It is an incredibly unorthodox and unexpected challenge to be conducting my work from Vilnius. I'm very grateful to the... Рабіць мою працу з Вільні – гэта вельмі нетрывіяльны і нечаканы выклік. Я вельмі ўдзячная літоўцам, літоўскаму ўраду не толькі за цёплы прыём мяне, як амерыканскага дыпламата, які працуе ў справе Беларусі, і за магчымасць там жыць ды працаваць, але і за ўсё, што Літва зрабіла для прыняцця ды размяшчэння дэмакратычных сілаў, якія апынуліся за межамі Беларусі, і іншых дыпламатаў. Ёсць і іншыя дыпламаты, якіх запатрабавалі пакінуць Беларусь. Цяпер яны працуюць з Вільні. Выклік для нас ёсць, нават калі мы працягваем мець двухбаковыя адносіны з Беларусю, калі мы ўсцяж маем амбасаду ў Менску, калі Беларусь усцяж мае амбасаду ў Вашынгтоне. Гэта выклікі, як мы можам працаваць з Беларусю, цудоўна разумеючы, што там адбываецца. У час, калі праблемы Беларусі выходзяць за яе межы, калі Беларусь фактычна экспартуе свае праблемы, калі выганяе сваіх грамадзянаў з краіны. Яшчэ гэта неабходнасць сабраць усю інфармацыю, каб стварыць поўную карціну, бо рэжым актыўна дзейнічае, каб перакрыць усім нам доступ да інфармацыі, у тым ліку незалежным СМІ, а таксама тое, як ён агрэсіўна пераследуе журналістаў і незалежныя медыі. The independent media and the way that he has aggressively gone after journalists and independent news outlets. And today the next wave started. Maybe you heard that. Сёння пачалася чарговая хваля. Можа, вы чулі, што раніцай адбыліся затрыманні актывістаў? It is evidence that... Вы ведаеце, відавочна, дзеянне Лукашэнкі да ягонага рэжыму накіраванае на тое, каб не даць як усяму свету, так і ўласным грамадзянам зразумець, што адбываецца ў Беларусі і як Беларусь узаемадзейнічае з іншымі краінамі. Такім чынам, выклік для нас, для мяне, калі я працую з Вільні, як найлепш скласці гэтыя кавалачкі пазла разам, каб зразумець, як мы можам дапамагчы Беларусі ісці наперад. How it is that we can help Belarus move forward. На наступным тыдні ўступаюць у моц санкцыі ЗША супраць рэжыму Лукашэнкі, у тым ліку супраць Беларусь-Калію. Ці ведаеце вы пра спробы беларускіх кампаніяў абысці гэтыя санкцыі? So what's going to happen next week on December 8th is the expiration of a general license which was issued, which allowed companies... Так, на наступным тыдні 10 снежня скончыцца тэрмін дзеяння генеральнай ліцэнзіі, выдадзенай, каб кампаніі, якія вялі гаспадарчую дзейнасць з Беларусь-Каліем, спынілі гэтую працу. Нашыя санкцыі супраць Беларусь-Каліі уступаюць у моц. Гэта надзвычай важны крок, які мы зрабілі ў ЗША. Гэта быў крок, пра які мы абвесцілі 9 жніўня. Гэта ў асноўным было рэакцыя на інцыдэнт з самалётам Ryanair, а таксама на рэпрэсіі, якія мы назіралі са дня выбараў у жніўні 2020 года. Калектыўныя крокі, зробленыя за апошнія амаль 1,5 года, былі распрацаваныя, каб змяніць разлік у Менску. Перш за ўсё, санкцыі ЗША на працягу дзесяцігоддзя былі моцна прывязаныя да пытанняў палітычных вязняў, і гэта ўсцяж так. Такім чынам, пакуль рэжым працягвае утрымліваць каля 900 палітычных вязняў, на сёння паводле вясны іх 888, пакуль Лукашэнка і ягоны рэжым не толькі утрымліваюць гэтых вязняў за кратамі, але і працягваюць арыштоўваць новых. Are being held as long as Lukashenko and his regime not only continue to hold those prisoners, but continue to go after others. Іхная колькасць пастаянна расце. Я цалкам упэўненая, што санкцыйны спіс з боку ЗША толькі ўзмацніцца. Let me tell you about two examples. Alexei Alexin, one of the Lukashenko's wallets,
Але дазвольце прывесці два прыклады. Алексей Алексін, адзін з гаманцоў Лукашэнкі, ужо пазбавіўся актываў і перапісаў усё на сваякоў. Яшчэ некалькі дзён таму змяніўся ўласнік украінскай дачкі беларускай нафтавай кампаніі «Нафтан». Яны спрабуюць абысці санкцыі ЗША, бо «Нафтан» таксама ў амерыканскім санкцыйным спісе. Because Naftan is also on the United States sanction list. So, without getting into any of the specific targets, let me say this, that I have a tremendous amount of confidence. Не паглыбляючыся ў дэталі наконт канкрэтных прыкладаў, я б падкрэсліла, што маю велізарную ўпэўненасць у здольнасці ЗША забяспечыць эфектыўнасць санкцыяў. Нашае фінансавае ведомства вельмі дасведчаны ў такіх пытаннях. Калі мы насамрэч разлічваем на пэўны эфект ад санкцыяў, то працэс іх ажыццяўлення гэтак жа важны, як і складанне спісу тых, хто трапляе пад санкцыі. Гэта не першая краіна і не першы выпадак, калі мы бачым, што тыя, хто ў санкцыйным спісе, актыўна працуюць над тым, каб іх пазбегнуць. Мы працягваем працаваць у цеснай сувязі з партнёрамі. Каб гарантаваць максімальна магчымае выкананне гэтых санкцыяў, мы будзем супрацоўнічаць з Еўразвязам, нашымі саюзнікамі ў Вялікай Брытаніі, Канадзе ды іншымі краінамі, што таксама аказваюць санкцыйны ціск. To ensure the strongest possible enforcement of these sanctions. Ці змогуць ЗША запусціць санкцыі другога парадку? Я маю на ўвазе сітуацыю, калі пад санкцыі трапляюць не толькі Беларусь і яе кампаніі, але і ўсе іншыя кампаніі, якія з імі гандлююць, незалежна ад таго, дзе яны і каму належаць. The question of secondary sanctions is a really important one when it comes to US sanctions. Пытанне пра другасныя санкцыі сапраўды важнае, калі гаворка пра санкцыі ЗША. Кажучы пра санкцыі супраць беларускіх прадпрыемстваў і прыватных асобаў, то ў гэтым пытанні Міністэрства фінансаў мае поўную свабоду прымяняць і другасныя санкцыі. Такім чынам, пытанне пра другасныя санкцыі – гэта пытанне, якое на парадку дня сёння, і кожны, хто вядзе бізнес з гэтымі фізічнымі ды юрыдычнымі асобамі, мусіць улічваць гэта. 2 тыдні таму адміністрацыя Байдена, а таксама намеснік дзяржсакратара Узразея ў маім інтэрв'ю абвясцілі новы пакет санкцыяў супраць Беларусі. Гэта адказ на міграцыйны крызіс? So this next round of sanctions, I believe we have been quite clear. Secretary Blinken has spoken about this several times. Undersecretary Zaya, as you say. Гэта чарговы раунд санкцыяў. Мы наўпрост далі гэта зразумець. Дзяржсакратар Блінкен казаў пра гэта некалькі разоў. Ягоны намеснік Зея таксама. Мы не маем сумневаў, што рэакцыя на гэты міграцыйны крызіс мусіць быць санкцыі, але прычынай ціску, які мы аказваем на Беларусь, улады Беларусі, з'яўляецца ўся сітуацыя ў цэлым. Як я ўжо казала, санкцыйны ціск цесна звязаны з праблемаю палітычных вязняў, з праблемаю рэпрэсіяў, звязаных з ігнараваннем уладамі Беларусі сваіх міжнародных абавязкаў і парушэннем правоў грамадзянаў Беларусі. У прынцыпе, ў рамках нашага падыходу гэтыя пытанні нельга аддзяліць ад міграцыйнага крызісу, бо, на маю думку, тое, што адбываецца на мяжы з Беларусю і Літвою, гэты міграцыйны крызіс немагчыма аддзяліць ад крызісу ў краіне, Беларусі. Гэта спроба адцягнуць увагу ад палітычнага крызісу, гэта спроба рэжыму дамагчыся нейкага ўзаемадзеяння, у якім ім адмоўлена праз унутраны палітычны крызіс. Такім чынам, мы характарызуем нашыя санкцыі як планаваныя, як рэакцыя на актуальны міграцыйны крызіс, але не толькі на яго, а таксама на сур'ёзны палітычны крызіс. That they otherwise are denied because of the political crisis at home. Could you share some details? Вы б маглі падзяліцца падрабязнасцямі пра нядаўна анансаваны чарговы пакет санкцыяў? Што там будзе? What you will find when we are ready to announce our sanctions, and that won't be today. Тое, што вы бачыце ў новым пакеце санкцыяў, калі мы будзем гатовыя яго паказаць, а гэта адбудзецца не сёння. Гэта велізарная каардынацыя паміж намі, Еўрапейскім звязам, Аб'яднаным Каралеўствам, Канадаю. Вы ўбачыце намаганне ўсіх нас, якое мае на мэце зрабіць яшчэ адно пасланне рэжыму ў Менску. Гэты пакет закліканы абмежаваць тыя суб'екты, якія прыносяць карысць рэжыму, чые прыбыткі ды выручка фінансуюць рэпрэсіі. Ён закліканы рэагаваць на канкрэтныя элементы транснацыянальных рэпрэсіяў, якія, як мы бачым, заходзяць з Беларусі. Таму я думаю, што вы ўбачыце вельмі мэтанакіраваны комплекс дзеянняў, скаардынаваных паміж партнёрамі, якія адзінагалосна рэагуюць на тое, што адбываецца ў Беларусі. Такім чынам, новыя санкцыі будуць больш эканамічнымі, чым сімвалічнымі. Яны будуць накіраваныя не супраць асобаў, а супраць беларускай эканомікі.
You know, these questions, just like the economy in Belarus is a complex web of state-owned enterprises. Гэтая праблема, як і эканоміка Беларусі, складаная сетка дзяржаўных прадпрыемстваў і прыватных асобаў, якія атрымліваюць выгаду. Санкцыі, пра якія будзе абвешчана, накіраваныя супраць эканамічнага прыбытку, які ідзе рэжыму Лукашэнкі. In an interview with a Russian journalist, Alexander Lukashenko threatens to deploy nuclear weapon. У інтэрв'ю расійскаму журналісту Александр Лукашенко пагражае размясціць ядравую зброю на тэрыторыі Беларусі. Калі гэта стане рэальнасцю, якая будзе рэакцыя ЗША і НАТО? Let's deal with the statement. Давайте разглядаць ягоную заяву, а не тое, што можа патэнцыйна адбыцца ў будучыні. Сама заява скіравана на дэстабілізацыю. Александр Лукашенко добра разумее, што Еўропа звяртае ўвагу на разважанне пра размяшчэнне ядравай зброі. На мой погляд, не выклікае сумневаў тое, што ён прымеркаваў гэтае выказванне, пра якія вы згадалі, якраз да таго моманту, калі міністры НАТО рыхтаваліся да сустрэчы ў Рызе ўчора і сёння. Я лічу, што мэта гэтай заявы, як і шматлікіх іншых заяваў Лукашэнкі, правакаваць. Не падобна, што яны грунтуюцца на нейкіх рэальных дзеяннях. Але, вядома, мы сур'ёзна ставімся да любых згадванняў пра магчымае размяшчэнне ядравай зброі ў Еўропе. Стабільнасць і бяспека Еўропы – адно з пытанняў, да якога ЗША вельмі моцна спрычыніліся. Мы паслядоўна і пастаянна вядзем адпаведныя дыскусіі ў штаб-кватэры НАТО з нашымі саюзнікамі ды блізкімі партнёрамі з Альянсу і будзем працягваць гэта рабіць. On November 19th, director of the US National Intelligence, Avril Haines, 19 лістапада дырэктар нацыянальнай выведкі ЗША Эўрил Гейнс наведала Варшаву і папярэдзіла польскія ўлады пра магчымасць нападу Расіі на Ўкраіну. Ва Ўкраіне мяркуюць, што напад можа адбыцца і з тэрыторыі Беларусі. Ці ёсць у вас інфармацыя на гэтую тэму? So the director of national intelligence, I think, Мяркую, дырэктарка нацыянальнай выведкі ЗША вельмі выразна акрэсліла пэўныя пагрозы, якія, як мы бачым, маюць месца каля мяжы Ўкраіны. Мы выказаліся на гэты конт. Дзяржсакратар Блінкен таксама выразна ахарактарызаваў расійскія дзеянні. Зноў жа, ёсць размовы і дыскусіі, якія мы збіраемся працягваць з нашымі саюзнікамі. Сёння на пасяджэнні НАТО ў Рызе пытанне ролі Беларусі, на мой погляд, патрабуе вельмі ўважлівага разгляду. Я назіраю за сітуацыяй з 2014 года па-за Беларусю. Мне падаецца, што ў гэтым працэсе Лукашенко быў вельмі асцярожны, бо не хацеў ангажавацца ў агрэсію Расіі супраць Украіны. Але ёсць і тое, што мяне турбуе. На гэтым тыдні мы пабачылі, што ён, падобна, моцна памяняў свае погляды пасля тых 7 гадоў, што ён прызнаваў Крым украінскім. Што змяніла ягонае меркаванне на гэтую праблему? Я задаюся пытаннем, ці было гэта патрабаваннем Масквы, і хто насамрэч прымае такія рашэнні за Беларусь. Гэта ўсцяж незразумела. Ён не прызнаў Крым часткаю Расіі. Гэта толькі размовы. he is talking, that's right, in a very typical fashion. Правільна, гэта вельмі характэрна для яго. Магчыма, гэта размова ў стылі пробнага шара, якая, як і многія іншыя ягоныя заявы, зусім незразумелыя. І мы будзем уважліва сачыць за крокамі ў рэальным жыцці. And so we'll follow closely what actual steps are taken. Okay. And the last question, because we are almost out of time. Let's talk about... І, можа, апошняе пытанне. Прэзідэнт Байден запрасіў Святлану Ціханаўскую на саміт за дэмакратыю. У чым сэнс гэтай падзеі? What is the meaning of this event? What is it about? Thanks very much. I'm really, it's a pleasure for me to have a chance to talk about the President's Summit for Democracy. Мне вельмі прыемна, што я маю магчымасць распавесці аб прэзідэнцкім саміце за дэмакратыю. Яшчэ да таго, як Байден уступіў на пасаду, ён ясна даў зразумець, што імкнецца аднавіць дэмакратыю як у ЗША, так і па ўсім свеце, што гэта праект, які будзе для яго абсалютным прыярытэтам. Сярод задачаў саміту за дэмакратыю распачаць год дзеянняў. Ён мае 3 асноўныя мэты. У першую чаргу гэта абарона дэмакратыі ад аўтакратыі. Я лічу, што для рэалізацыі канкрэтна гэтай мэты намаганні спадарні Ціханаўскай маюць ключавое значэнне. Яны заўважныя і прызнаныя. Па-другое, саміт за дэмакратыю будзе прасоўваць захады ў барацьбе з карупцыяй, што, вядома, таксама мае дачыненне да Беларусі. Па-трэцяе, год дзеянняў будзе прысвечаны прасоўванню правоў чалавека ва ўсім свеце. Такім чынам, гэта 3 насамрэч вялікія праекты, і мы плануем іх рэалізацыю ў ЗША, аднаўленне дэмакратыі і ў сябе, але таксама мы распрацоўваем
распрацавалі іх з мэтай актывізацыі прадэмакратычных сілаў па ўсім свеце. Праца спадарыні Ціханаўскай ідэальна ўкладваецца ў гэты парадак дня, і хацелася б сказаць, што я лічу гонарам ды прывілеем рэгулярна працаваць з дэмакратычнымі сіламі Беларусі на чале са спадарыню Ціханаўскай. Амерыканскія чыноўнікі на самым высокім узроўні былі зацікаўленыя ў ейным лідарстве, удзеле, партнёрстве. Яна мае надзвычай важны і моцны голас ва ўсіх пералічаных тэмах. Is it a kind of recognition of Tikhanovskaya as a Belarusian leader? Гэта нешта кшталту прызнання Ціханаўскай кіраўніком Беларусі. Я ведаю, што некаторыя краіны, у якіх ёсць элементы дыктатуры, не былі запрошаныя на саміт, але Беларусь выключэнне. Я не хацела б апярэджваць з Белага дома, анансуючы ўдзельнікаў. Гэта справа Белага дому, гэта саміт прэзідэнта Байдена за дэмакратыю, таму вельмі важна, каб аб'явы пра іх удзел і характарыстыкі тых, хто ўключаны ў спісы запрошаных, заходзілі ад Белага дому. Гэта неверагодна важная падзея для нас, якая адбудзецца на наступным тыдні. Мы сапраўды ганарымся тым, што рэалізуем гэтыя ідэі ды бяром удзел у гэтым разам з нашымі партнёрамі. Спадарня амбасадар, дзякую за вашы адказы і за ваш час. Вялікі дзякую. Я з вялікім задавальненнем ізноў пабывала на Белсаце. На гэтым тыдні беларусы зноў сталіся сведкамі таго, як асоба, што цвердзіць пра усенародную падтрымку, пярэчыць самым важным каштоўнасцям гэтага народу. Беларусы мірныя людзі. Гэта запісана ў нашым гімне, гэта сталася часткаю нашага менталітэту. Але самаабвешчаны прэзідэнт Беларусі настолькі раззлаваны фактам, што ніхто ў цывілізаваным свеце не хоча з ім размаўляць, што гатовы пачаць вайну з кім заўгодна, абы толькі на яго звярнулі ўвагу. Вось што ён кажа: калі мы развяжам тут вайну, у Беларусі будзе ўцягнута НАТО, будзе ўцягнутая Расія, гэта ядравая вайна. Рэферэндум Лукашенка абяцае толькі ў тым выпадку, калі не пачнецца вайна. Разам з Расіяй ён гатовы ўвязацца ў вайну на Донбасе і па сутнасці ўжо вядзе гібрыдную вайну супраць Польшчы і Літвы. А калісьці гэты чалавек называў сваім найвялікшым дасягненнем той факт, што Беларусь не ўцягнутая ні ў адзін з канфліктаў. Каб у сур'ёзнасць словаў Лукашэнкі паверыў кожны і каб было вельмі страшна, дыктатар нагнятае. Усе пляцоўкі, на якіх стаялі перавазныя міжкантынентальныя ракеты «Таполі», акрамя адной, поўнасцю захаваныя і да гэтага часу гатовыя да выкарыстання. Вы ведаеце, як Захад рэагуе на ядзерную зброю. Відавочна, беларускія генералы не распавялі гора галоўнакамандуючаму пра тое, што ў самой Расіі тыя «Таполі», што маглі быць размешчаныя ў беларускіх шахтах, ужо музейныя экспанаты. На ўзбраенні іх засталося 30 штук. Расія ўжо 10 гадоў, як перайшла або на мадэрнізаваныя версіі «Топаль-М», альбо на ракеты «Ярс», але і гэта не галоўнае. Лукашенка не ў курсе, што ніякіх шахтаў для «Топаля» ў Беларусі не засталося. Усе яны знаходзіліся ў 3 месцах – пад Лідай, Мазырам і Паставамі. На здымках вы бачыце гэтыя пляцоўкі. У лепшым выпадку вайсковыя аб'екты закінутыя, затопленыя вадой, а ўсё кантрольнае абсталяванне даўно здалі па кошце металалому. Недзе сітуацыя яшчэ горшая, там ужо дабраліся і да бетону. Так што самаабвешчаны ў чарговы раз адзначыўся брахнёй. Ставіць ужо няма чаго, ды і няма куды. І кожны з вас гэта можа праверыць на ўласныя вочы. Тэрыторыі былых стратэгічных аб'ектаў адкрытыя. У 2019 годзе падчас здымкаў праграмы «Белсат едзе» я быў у адным з такіх месцаў. Паглядзіце, гарантую усмешку на вашых тварах. Менш чым 30 гадоў таму тут, у гэтым суперсакрэтным месцы неаподаль Шчучына, у такіх вось ангарах трымалі стратэгічны ядравы запас чырвонай імперыі. Распавяду вам страшэнную таямніцу. Сучасная Беларусь надалей выкарыстоўвае гэтую базу. За гэтымі масіўнымі жалезнымі дзвярмі адзін мясцовы калгас трымае стратэгічны запас бульбы.
І няхай вам Александр Лукашенко далей распавядае пра захаваныя ядравыя аб'екты. На сыходзячым тыдні колькасць нелегальных спробаў перасячэння мяжы значна зменшылася. У мігрантаў змянілася тактыка. Цяпер яны спрабуюць прарвацца ў еўразвяз малымі групамі. Частка вяртаецца дадому. 2 самалёты забралі з менскага лётнішча 846 асобаў. А вось колькі іх суайчыннікаў застаецца ў Беларусі, невядома. Марыля Дакуцька працягне. Тыдзень паводле польскіх памежнікаў пачаўся з перадухілення 134 спробаў нелегальна перайсці мяжу. Паводле мясцовага міністэрства абароны беларускія вайскоўцы зноў дапамаглі мігрантам разбурыць агароджу з калючага дроту. У раёне Шудзялова у польскіх памежнікаў кідалі камяні і петарды. Гэтым разам абышлося без пацярпелых. Wydanych zostało 33 postanowienia. Польскі бок выдаў пастановы, паводле якіх 33 асобы мусяць неадкладна пакінуць тэрыторыю Польшчы. Агулам за апошні час выдалі больш за 2000 такіх пастановаў. Усім гэтым асобам забаронена наведваць шэнгенскую зону цягам 3 гадоў. У гэты ж дзень польскі бок заявіў, што сярод мігрантаў з'явіліся жыхары Афганістану. Гэтыя уцекачы, як мяркуюць мясцовыя сілавікі, могуць мець баявы досвед. Новую краіну паходжання уцекачоў на мінулым тыдні фактычна анансаваў і сам Лукашенко падчас свайго візіту ў Брузгах. Получат проблему на порядок выше. Если сюда хлынут афганцы, и через Украину в том числе, а вы знаете, там за любую копейку там пропустят кого угодно. Захлебнется Европа. У аўторак з Менскага аэрапорту мусіў вылеціць апошні паводле прэс-сакратара Міністэрства міграцыі і перамяшчэння Іраку Алі Аббас Джагангір эвакуацыйны рэйс, але яго адмянілі, як і папярэднія 2. Прычынаю назвалі незапоўненасць салонаў самалёту. Такім чынам у аэрапорце засталіся чакаць магчымасці вярнуцца на радзіму 390 чалавек. Дасюль Беларусь 6 вывазнымі рэйсамі пакінула каля 2000 чалавек. Першы такі вылет з Менску адбыўся яшчэ 9 жніўня, апошні 27 лістапада. З моманту, як людзі пачалі вяртацца ў Ірак, з'яўляюцца сведчанні здзекаў з іх з боку беларускіх памежнікаў. Беларуская армія кажа вам, што павязе вас у Польшу ці ў Літву, яны забіраюць сім-карту, кідаюць у лес і кажуць ісці. Выжывеш ці памрэш, гэта твая праблема. У гэты ж дзень польскія памежнікі не пусцілі на тэрыторыю краіны 102 асобаў. Уначы ў ваколіцах Тэресполю з боку Беларусі з пнеўматычнай зброі былі абстраляныя асвятляльныя мачты, пра што паведаміла Міністэрства абароны Польшы. Памежны камітэт Беларусі зняпраўдзіў гэтую інфармацыю. На указаным Польшай участку адлегласць ад мяжы да польскіх асвятляльных мачтаў перавышае дыстанцыю, на якой можна здзейсніць прыцэльны выстрэл з пнеўматычнай зброі. Дадаткова неабходна падкрэсліць, што беларускія памежнікі несуць службу на мяжы толькі з баявой зброяй. Таксама памежная служба Польшы ў сваім твітары апублікавала сведчанні таго, як мігранты пранікаюць на тэрыторыю краіны з дапамогаю драўляных кладак ды іншых спецсродкаў, ломячы агароджу з калючага дроту. Міністр унутраных справаў Польшы Марыюш Камінскі падпісаў распараджэнне ў справе аховы мяжы. Найважнейшым рашэннем стала забарона перабываць у зоне са статусам надзвычайнага становішча староннім асобам. Ад 1 снежня до 1 сакавіка забараняецца знаходжанне ў 183 населеных пунктах на мяжы з Беларусю. Пры гэтым варта падкрэсліць, што гэтыя тэрміны могуць змяніцца ў любы бок, у залежнасці ад актуальнай сітуацыі на мяжы. Іншыя распараджэнні датычаць пытанняў тэхнічнай базы памежных службаў. У чацвер з нацыянальнага аэрапорту ўсё ж вылеціў 6-й эвакуацыйны рэйс. На яго зарэгістраваліся 427 асобаў. Такім чынам, агулам Беларусь пакінулі 2303 асобы. Тым часам Еўрапейскі звяз США і Вялікая Брытанія практычна адначасова публікуюць спісы арганізацыяў ды асобаў, у дачыненні якіх уводзяцца 5-й пакет санкцыяў. Туды патрапілі не толькі тыя, хто падтрымлівае рэжым Лукашэнкі, але і тыя, хто спрычыніўся да мігранцкага крызісу. Кампанія «Белавія», гатэлі «Менскі планета», турфірма «Цэнтр курорт», прадстаўнікі памежнага дэпартаменту. Кампанія «Мэта», якой належыць Фейсбук ды Інстаграм, паведаміла пра блакаванне шэрагу фэйкавых акаунтаў, у якіх рэкламаваўся маршрут у Нямецчыну праз Беларусь, альбо публікаваліся сведчанні жорсткай антымігранцкай палітыкі Польшчы. Уначы польскія памежнікі перашкодзілі нелегальнаму пераходу, на што ў адказ іх зноў сляпілі лазерамі і страбаскопамі з беларускага боку. Спробы гвалтоўнага пераходу адбыліся ў раёне памежных заставаў Нараўка і Чаромха. Агулам памежнікі папярэдзілі 46 спробаў пранікнуць на тэрыторыю Польшчы.
На гэты момант мы не маем інфармацыі пра вялікія групы мігрантаў на мяжы. Мы бачым, што беларускія службы прывозяць, давозяць такіх асобаў на аўтамабілях, але каля самай лініі мяжы іх няма. З прапановай працягнуць рэжым надзвычайнай сітуацыі на мяжы з Беларусю да 15 студзеня звярнуўся ўрад Літвы да Сейму. Гэткія ж захады могуць увесці і на літоўска-польскай мяжы. Агулам за сотні на тэрыторыю краіны літоўскія памежнікі не пусцілі 33 асобаў. Яшчэ адна група мігрантаў, 419 чалавек, пакінулі Беларусь эвакуацыйным рэйсам у суботу. Аднак гэта не паляпшае сітуацыі на памежжы. Гэтак уначы ў лесе былі знойдзены двое курдаў. І яны, улады Беларусі, адправілі нас на польскі бок. Паліцыя пагражала нам пісталетамі, забірала нашы рэчы. 5 дзён мы блукалі тут у лесе, без ежы, без вады, без абутку, проста ў шкарпэтках. Не абышлося без канфліктаў. Польская памежная служба паведаміла пра пашкоджанне калючага дроту на некалькіх участках мяжы. Пры спробе правесці рамонт іх зноў сляпілі лазарамі з беларускага боку. У раёне Чаромхаў былі затрыманыя 40 мігрантаў. Уначы на нядзелю ў раёне Дубічы царкоўнай 30 чалавек намагаліся прарвацца на тэрыторыю Польшы. Агулам зафіксаваны 42 спробы незаконна мінуць мяжу. Марыля Дакуцька, Белсат. А я заклікаю вас не пераключацца, бо ўжо неўзабаве ў нашай студыі з'явіцца вядомы беларускі бізнесовец Александр Кныровіч. Але перад гэтым Сергей Пацасоны распавядзе пра першыя ўражанні ад Эрбілю, гораду, з ваколіцаў якога ў Беларусь прыбывала найбольшая колькасць мігрантаў. З намі пагадзіўся паразмаўляць бацька, сын якога загінуў, на жаль, на мяжы Беларусі, і ягонае цела прывезлі сюды, каб пахаваць у Курдыстане, у Іраку. Залатыя сліткі Александра Лукашэнкі і залатыя шахты Зімбабве ва ўладанні дзяцей беларускіх чыноўнікаў. Чаму дыктатараў так прываблівае бляск золата? Адказы ў новым глобальным пытанні Ярослава Стешыка. З вами Ярослав Стешык, а на Белсаце глобальнае пытанне. І сёння мы паглядзім на золата як на метал, як на каштоўнасць і як на спакусу дыктатараў. На гэтым тыдні мой калега і сувядоўца праграмы «Тыдзень» Сергей Пацасоны паляцеў у паўночны Ірак. Усе падрабязнасці гэтай паездкі неўзабаве прадставіць сам Сергей, а вашай увазе кароткі кавалак таго, што на наступным тыдні будзе з'яўляцца ў эфірах Белсату. А мы, спадарства, накіруемся ў Эрбіл, бо, як кажуць, лепш адзін раз пабачыць, чымся 1000 разоў пачуць. Лётнішча ў Эрбілі менавіта сюды і вяртаецца пераважная большасць мігрантаў з Беларусі. З намі пагадзіўся паразмаўляць бацька, сын якога загінуў, на жаль, на мяжы Беларусі, і ягонае цела прывезлі сюды, каб пахаваць у Курдыстане, у Іраку. Ужо зараз на сувязі з намі Сергей Пацасоны, як я і абяцаў. Сергей, добрый вечар і перадаю табе слова. Вітаю, Ігор, вітаю спадарства з паўночнага Іраку, Курдыстану. І галоўнае пытанне, адказ, на якое мы прыехалі сюды шукаць. Чаму людзі адсюль з'язджаюць? Бо калі паглядзець нават тое, што мы бачым тут на галоўнай плошчы ў Эрбілі, то
Уласна, нічога небяспечнага нібыта не адбываецца. Кругом крамы, якія падсветленыя, як я сёння заўважыў, нібыта ў Лас-Вегасе. Таксама працуюць фонтаны, прыязджае шмат турыстаў, людзі набываюць неякія рэчы, і жыццё выглядае цалкам і цалкам нармальна. Але літаральна вось у гэтыя хвіліны дайшла апошняя інфармацыя да нас, што толькі гэтак званая ісламская дзяржава заваявала одну з вёсак Курдыстану, а гэтая вёска знаходзіцца ад Эрбілу ў адлегласці на прыблізна 70 кіламетраў. А гэта азначае, як кажуць мясцовыя жыхары, што атакі з'яўляюцца рэгулярнай з'явай, гэта адзін момант, а іншы момант, што ты ўвесь час у гэтай мясцовасці, нібыта такой бяспечнай, камфортнай, дзе нічога табе не пагражае, знаходзішся як на бомбе запаволенага дзеяння, калі здарыцца самае горшае можа у любую секунду. І, па сутнасці, жыхары не толькі гэтай сталіцы Курдыстану, але пераважна гэтых малых мясцовасцяў, якія атачаюць гэтую сталіцу, увесь час адчуваюць гэтую пагрозу, якая можа прыйсці ў іх дамы. І менавіта гэта галоўная прычына, чаму яны адважваюцца на такія рызыкоўныя крокі, як гэтая міграцыя. Ну і тут пытанне, што ў гэтай сітуацыі робіць Беларусь. Многія яшчэ, нават маючы мноства курдыскіх каналаў, тэлебачання гавораць пра тое, што Беларусь з'явілася тут як пэўны ратавальнік, бо яны вельмі хацелі адсюль з'ехаць, вельмі хацелі эміграваць, хадзілі ў еўрапейскія амбасады, але там, як таксама распавядаюць мясцовыя, вельмі высокі ўзровень карупцыі, а гэта азначае, што візу, калі ты хочаш атрымаць, табе, безумоўна, з іракскім паспартам адмовяць, але на баку дзесьці кошт такой візы карупцыйнай каштуе каля $1200. Вось такія кошты называюцца. Ну і тут з'яўляецца Александр Лукашенко і гэтая схема выезду праз Беларусь. Безумоўна, таксама з'яўляюцца шэраг фірмаў, якія пачынаюць рабіць гэтыя паслугі. І для многіх гэта выглядала як паратунак. Але чым гэта ўсё скончылася, многія сёння кажуць пра тое, што гэта ўжо ніякі не паратунак, а сапраўдная трагедыя. І галасы, канешне ж, гучаць на самым высокім узроўні. Вось прэм'ер курдскай аўтаноміі Масрур Барзані заявіў, што мігранты заплацілі кантрабандыстам $1000, каб перабрацца ў Беларусь, а там улады эксплуатавалі і выкарыстоўвалі для ціску на еўразвяз. Безумоўна, гэта ўсё разумеюць і ў еўразвязе, гэта таксама разумеюць і прадстаўнікі курдыйскай аўтаноміі. Пра гэта галасы гучалі на гэтым тыдні і ў Стакгольме, дзе Святлана Ціханаўская на канферэнцыі АБСЕ сустрэлася таксама з прадстаўнікамі курдыйскай меншасці, і яны дакладна ведаюць, хто развёў гэты штучны міграцыйны крызіс, хто яго пачаў і хто за яго адказны. Называецца прозвішча Александра Лукашэнкі і ягонага рэжыму. Безумоўна, мясцовыя ўлады пайшлі на той крок, што закрылі прадстаўніцтва беларускае консульства, якое ганаровае было тут і таксама дапамагала з дакументамі. Але, як кажуць мясцовыя жыхары, гэта не азначае, што няма выйсця. Візы пачалі выдаваць у суседніх краінах. Менавіта па гэтаму людзі пачалі ехаць туды. Ну і трэба памятаць таксама, што гэта рэгіён, дзе вельмі нестабільная сітуацыя з рознымі рэлігійнымі групамі, якія таксама знаходзяцца ў сталым канфлікце паміж сабой. А гэта дадае дадатковага напружвання. Таксама, што тычыцца шляхоў гэтага гандлю, таксама ёсць у нас кантакты, вельмі свабодна іх можна знайсці, што, праўда, не надта ахвоча хочуць размаўляць гэтыя гандляры. Можна казаць, што гэта гандляры людзьмі. За некалькі $1000 яны аказваюць гэтыя паслугі, як абяцаюць перапраўкі у еўразвяз праз Беларусь. Ну і калі канал вось гэтай Беларусі нашай стаў такі небяспечны, то ўзнікае пытанне, што далей. І тут сёння наш праваднік абтэлефаноўваў пры нас розныя турыстычныя фірмы, і
з'яўляецца новы шлях, які ўжо таксама фігураваў, але цяпер ён дамінуе. Расійскую візу просяць многія, каб атрымліваць, і гэта азначае, што гаворка ідзе пра тое, што потокі мігрантаў могуць ісці ўжо праз Расею таксама. Ну і тое яшчэ, што называюць мясцовыя жыхары як праблему, гэта фейкавых чатаў вялікае мноства, у якіх, як яны мяркуюць, могуць быць прадстаўнікі Беларусі, распаўсюджваць інфармацыю, што нібыта ўсё надалей бяспечна, едьце, прыязджайце, штурмуйце межы еўразвязу. Але таксама, вось як было у нашай заяўцы, мы сёння сустрэліся з бацькам. Сергей, прабач, калі ласка, мушу цябе перарваць у гэты момант. Дзякуй табе вялікі. Я думаю, што нашы гледачы цягам наступнага тыдня будуць бачыць. Ты будзеш заставацца там, будзеш выходзіць на сувязь з нашай студыяй. І гэту інтрыгу захаваем, хаця крышачку, канешне, і так гледачы ў гэтай заяўцы пабачылі. Сергей Падсасоны, дзякуй вялікі, добрага вечара. З сталіцы паўночнага Курдыстану, гэта у іракскім горадзе Эрбіль ён знаходзіцца. Заклікаю вас усіх глядзець цягам гэтага тыдня нашыя эфіры вечаровыя. Будзеце даведвацца і бачыць размовы з гэтымі людзьмі, якія вярнуліся з Беларусі. Можа, роўна праз тыдзень у гэтай студыі будзе Сергей Падсасоны. Яго чарга будзе правесці гэтую праграму. А мы зараз мяняем крышачку тэму. І таксама да адной з анансаваных тэмаў, якую я ўжо раней казаў, меў мульцімільённую будаўнічую кампанію, быў самым публічным беларускім бізнэсоўцам, на камеру размаўляў пра рэчы, пра якія іншыя пабаяліся б казаць у сяброўскай кампаніі на кухні. Напрыклад, каментаваў Белсату імаверны кошт 17-й рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі. Гаворка пра Александра Кныровіча. Вашай увазе кароткая візітоўка пра нашага наступнага госця ў студыі. На нем клейма ставить негде, вместе с тем десятком, кого арестовали. Гэта кадры праграмы ад 27 студзеня 2017 года. Лукашенко публічна каментуе справу затрымання вядомага беларускага бізнесмена Александра Кныровіча. Снисхождения к жуликам не будет никакого. Вор должен сидеть в тюрьме. Все, кто к этому причастен, посредники, кто давал взятки, кто брал эти взятки, все будут сидеть. Стандартная ситуація для гучнай крымінальнай справы ў нашай краіне. Не суды вырашаюць, хто і за што будзе сядзець. Вырашае Лукашенко, а ў яго ёсць свае матывы, каб помсціць. Лазні, басейны, тэнісныя корты, прыслуга. Усё на найвышэйшым узроўні. Ці звязаныя паміж сабою месца пральня, ды кіраўнік Беларусі Александр Лукашенко. Крыніцы Белсату сцвярджаюць, што так. В моем понимании это 15-20 миллионов долларов. Не более, вряд ли эта сумма менее. Я думаю, что это так. Цяжка было паверыць, што ў нашай краіне нехта адкрыта гатовы каментаваць такія тэмы. Александр Кныровіч каментаваў, а ўжо праз некалькі дзён яго затрымалі. Паспяховы прадпрымальнік з абаротам у 58 мільёнаў долараў у год стварыў 650 працоўных месцаў. Социальная ответственность моя состоит в том, чтобы я платил налоги. Да? То есть вот если я начинаю там збегать от налогов, да, я преступник. Блогер у часы, калі гэта яшчэ не было мейнстрымам, і вядучы аўтарскай праграмы на Bell Business Channel. Мы обречены. Мы обречены топтаться по болоту. И наши подружки на ближайшие 5 лет – те самые пиявки да лягушки. И бизнес-анёл белорусских стартапов. Я никогда не выступал перед настолько большой аудиторией. Наступные амаль 5 гадоў Александр Кнырович правёў за кратамі. Гаспадар Александр Кнырович ужо ў нашай студыі. Добрый вечар. Рада вас вельмі бачыць. Гаспадар Александр, хочу пачаць нашу размову вось з якой рэчы. Ведаеце, яшчэ тады да тых часоў, калі вас пасадзілі ў турму, мяне вельмі здзіўляла і адначасова захапляла ваша публічнасць. Ну, ўсё ж такі ў Беларусі бізнесмены, якія робяць вялікія грошы, яны любяць цені. У мяне былі багатыя сябры ў Беларусі, знаёмыя, з якімі я размаўляла, яны заўсёды казалі: Ігор, слухай, ну грошы любяць цішыню ў Беларусі. Давай не будзем нічога каментаваць, не будзем нічога рабіць. Вось, вы
вы мало таго што вялі праграму, бачылі толькі што фрагмент за адныя такія словы сёння можна адразу пайсці ў турму. Вы вялі блог, вы хадзілі на розныя сустрэчы. Калі паўстала пытанне, хто пракаментуе вось, напрыклад, гэтую рэзідэнцыю, я ў шоку быў, што вы пагадзіліся, таму што цяжка было ўявіць, што хтосьці публічна будзе пра такія рэчы размаўляць. Навошта вам гэта ўсё было тады? Прошу извинения за мой русский язык. Я не так хорошо владею белорусским, чтобы комментировать что-то в эфире на белорусской мове. Калі ласка, размаўляць на той мове, на якой. Знаете, я, наверное, у меня были какие-то романтические представления о будущем. Я считал, что крайне важным, чтобы в Беларуси формировалась предпринимательская культура. Я считал очень важным, чтобы молодые люди, заканчивая школу, верили в то, что у них есть путь, кроме силовых структур, кроме каких-то госслужб, еще и путь самореализации в качестве предпринимателя. Поэтому я пропагандировал, я не могу сказать, что я не чувствовал какой-то опасности в этом, да, но мне казалось, что я говорю про факты. Мне казалось, что я говорю нужные и полезные для страны вещи. И на общем фоне мои высказывания совершенно не были самыми критическими. Да, у нас был прекрасный Кирилл Руды, помощник президента, который говорил значительно более резкие вещи. І многія другія але ён быў з палітыкі, гэта зусім іншае. Таксама як, напрыклад, Юрый Зісер, ён пачаў гаварыць адкрыта пазней, але вы ведаеце, па якіх прычынах, і ён разумеў, што у яго хвароба невылячальная, ён пачаў каментаваць гэтыя рэчы. Быў Павел Белавус, ну, якога вы ўжо, канешне, вы ўжо ў гэты момант знаходзіліся ў турме, канешне, значна меншых маштабаў бізнесовых, чым вы. Все ж такі вы былі вельмі яскравым, ну, яскравай зоркай на небасхіле Беларуси. Я кажу, что... Ну, я верил, что таким образом я приношу пользу стране, приношу пользу обществу, и, в общем, я верил, что времена не настолько ядовитые, чтобы это вызвало некие преследования. Помылялись ці не? Калі б зараз можно было открутить час? Я не хочу размышлять о прошлом. Вообще, и история, как известно, не знает сослагательного наклонения. Если бы не было одно, возможно, все было бы как-то по-другому, как есть. Але без откручивания. Да. Вы помылялись тады? Вы думали, что можно изменить? Помылялись ці не? Ці вы думаете, что вы все ж таки на что-то поуплывали? Я уверен, что я на что-то повлиял. И мне, конечно, очень жалко даже не себя, а своих близких. Мне очень жалко сотрудников компании, которые пострадали в результате. Но я видел ценность в том, что я делаю. У интервью Куку.орг недавно вы таксама давали, вы сказали, не хотели б развиваць тэму прычыны, чаму вас пасадзілі, таксама чаму за вас узяліся. Але, ну, таксама гэта для мяне, напрыклад, асабіста таксама гэта не выглядала як такое супадзенне. Такіх супадзенняў не бывае. Вы на пачатку студзеня каментуеце вось гэтую кошты рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі, і у студзені вас затрымліваюць. Літаральна я паспеў вярнуцца, тады вельмі шумна было ў Беларусі. Лукашенко нават казаў, што яму на стол паклалі тэчку, у якой былі вось гэтыя ўсе факты, служба бяспекі яму там штосьці казала пра гэта. Я думаю, там акрамя майго і ваше прозвішча таксама фігуравала ў гэтым ва ўсім. Магла гэта быць помста вам за вось вашу публічнасць, не за нейкія падаткі, не по фінансавых справах, за публічнасць могла быть помста? Знаете, мы касаемся такой тонкой темы, да, где очень много эмоций, очень много таких ярких ощущений, и очень легко уйти в какое-то поле, где эмоции преобладают над разумом. Я этого делать не хочу. Я не знаю фактов, я не знаю, как все это происходило. Я знаю, что была папка. Я знаю, что кто-то что-то пришел и рассказал. Было ли это связано непосредственно с какими-то конкретными словами, или это было связано с чем-то другим, я не хочу фантазировать. Мне это не интересно сейчас, и это никак не влияет на мое дальнейшее действие, на мою сегодняшнюю жизнь. Добра, давайте тады мінулае з вами крышачку, вось такое даўняе мінулае кінем, а паразмаўляем крыху да бліжэйшых часоў. Пра турму не буду размаўляць. Я думаю, што ўсе бачылі ваше інтэрв'ю, таксама якое нядаўна выйшла, дзе вы вельмі падрабязна пра гэты перыяд распавядаеце. Але вось што мяне ўразіла і што пэўна ўразіць гледачоў, які не глядзелі гэта інтэрв'ю, што вы вельмі моцны песіміст. Вы кажаце, ў 2020 годзе мы прайгралі, маючы на ўвазе прыхільнікаў пераменаў у Беларусі. Прыхільнікі пераменаў прайгралі, і што наступны шанец штосьці змяніць ён не будзе праз год ці паўгады, ці это дзесяцігоддзе. Мне очень не нравится, когда меня называют пессимистом. Для меня это было очень такое большое откровение, что то, что я говорю, является пессимизмом, потому что я чувствую ровно наоборот. Я верю в белорусский народ, я верю в то, что в 2020 году удалось невозможное, удалось сменить тенденцию, удалось почувствовать, насколько нас много, почувствовать вот этот океан глаз,
счастливых. Да? И я верю, что это изменилось навсегда. Посмотрите в глаза белорусских чиновников. Там есть все, что угодно, кроме веры в будущее, кроме счастья. Там есть страх, ужас, напряжение и так далее. Поэтому я не пессимист. Я верю в то, что Беларусь будет независимой, что Беларусь будет свободной. Но единственное, что я объективно анализирую ситуацию, я смотрю на то, что происходит, понимаю, что это не будет ни через 3 месяца, ну, ни через год. Да, есть разные вероятности. Вероятность одна, вероятность вторая, вероятность третья. Но о чем это мне говорит? Это мне говорит о том, что наши лидеры должны быть теми людьми, которые согласны бежать марафонские дистанции. Вы маете на увазе лидеров переменов? Конечно, конечно, конечно. И я хочу видеть, что это люди, которые бегут марафон, а не короткий спринт. И я хочу, чтобы они основывались на чем-то более серьезном, чем просто эмоциональный посыл «уходи». Да, я хочу, чтобы в основе их работы лежало некое видение счастливой новой Беларуси, некое видение национальной идентичности. И тогда то, что должно произойти, произойдет, во-первых, быстрее, во-вторых, произойдет неминуемо. Поэтому я не согласен, я не считаю себя пессимистом. Я верю в белорусов, но объективно оцениваю реальность, то, что чудо не случится. Хотя, конечно, прилетают иногда черные лебеди, это вне нашей Але вы кажаце, новая ідэя. Да. У Александра Лукашэнкі 30 гадоў ён ва ўладзе, у яго новая ідэя ніякая не сфармавалася. Вы гэта ведаеце. За гэты час ягоныя апаненты таксама не сфармавалі ніякай новай ідэі, яна не з'явілася. Што вы маеце на ўвазе, калі вы кажаце новая ідэя? Бо крызіс ідэйнасці ўвогуле, паглядзіце, нават у такіх вялікіх краінах, як Россия, ёсць крызіс пэўнай ідэі, яны таксама не могуць намацаць свае. Я не согласен, что Россия кризис идей. У нее нормальная такая имперская психология, расширение пространства и так далее. Это владеет умами в России. И, собственно говоря, не надо хлеба, дайте нам Крым. Але моладзі гэта на моладзь не дзейнічае, на наступнае пакаленне не дзейнічае, не накарміце Крымом. Давайте не будем закрывать глаза. Давайте будем понимать, что рейтинг Путина в России больше 60%. У нас абсолютно отличная ситуация, российская от белорусской. Действительно, белорусская ситуация сегодня у власти отсутствует как таковое видение светлого будущего белоруса. 30 лет назад это была идея камбэка БССР, давайте вернемся в советскую Беларусь, сделаем, как было так, будет хорошо. Эта идея отыграла свое, и теперь не у власти, но не, к сожалению, у оппонентов власти нет какого-то единого, светлого, и я бы хотел видеть его национально идентичным будущего Беларуси. И меня это очень тревожит, и я хотел бы, чтобы оно было. Тогда нам всем было бы легче. Я вас и пытаюсь. У вас таксама быў час, каб над гэтым падумаць. Вы займаліся ўсё ж такі публічнымі нейкімі сваімі праектамі. То бок вы думалі над гэтымі рэчамі. Ці у вас ёсць нейкае уяўленне, як эта ідэя можа выглядаць? Што гэта можа быць? Вы знаете, на данный момент его нету. У меня есть лишь представление о пути, который нужно пройти, чтобы она появилась. Я хочу содействовать этому пути. Я собираюсь это делать. Но это долгий путь. То есть она не появилась за 30 лет, она не появится за 15 минут в студии в нашем с вами разговоре. Спадар Александр, ваше ставленне да, паколькі вы з'яўляецеся таксама прадстаўніком бізнесу, ўсё ж такі ваше стаўленне да тых бізнесоўцаў, якія засталіся зараз у Беларусі, я не кажу пра тых, хто яўна атрымлівае карысць ад таго, што супрацоўнічае з рэжымам, а людзях тыпу, напрыклад, Машэнскага, так, якія self-made, яны самі сябе зрабілі, але з іншага боку рэжым карыстаецца і іх рэйтынгам. Машэнскі даверная асоба Александра Лукашэнкі прысутнічае на ўсіх мерапрыемствах. Як вы ставіцеся да гэтых людзей, якія засталіся ў Беларусі ў 2020 годзе, ніякім чынам не выказаліся, схаваліся, можна нават сказаць. Што вы пра іх думаеце? Я думаю, што вы нават у адных колах з імі калісьці хадзілі, можа, сустракаліся недзе. Я не толькі пра яго кажу, але агулам вось пра гэты бізнес, які застаўся і схаваўся, як бы не заняў ніякай выразнай пазіцыі. Я испытываю уважение к любому человеку, который занимается делом. Я испытываю большое уважение к тем людям, которые создают рабочие места, платят налоги и честно делают свое профессиональное дело. И Машэнский, в том числе, и многие другие бизнесмены, мне кажутся людьми такого склада, которым надо сказать спасибо. Але вы маеце на увазе нават таких, як Алексіна, якія, карыстаючыся прэферэнцыяй ад рэжыму Александра Лукашенко? Нет, как раз таки Алексина я в этом случае не имею в виду, но я бы не хотел говорить про личности. Я просто хотел говорю про типаж. Зразумел. Да, про типаж. Да? И если человек не пользуется преференциями, а несет большую ношу, да, и за ним огромный коллектив,
и он продолжает работать сегодня, и в сегодняшних этих условиях, извините, ядовитых условиях огромных рисков продолжает делать свое дело, то я испытываю к нему только уважение. То, что он каким-либо образом не высказывал свою личную позицию и никак себя не проявлял, накладывает отпечаток, но, извините, совершенно это личный выбор, это не обязанность. Это не обязанность человека так или иначе себя проявлять. Поэтому за его профессиональную работу, за многих людей я им благодарен, могу только сказать спасибо. За отсутствие позиции, ну, наверное, мы их не убедили. Не мы, а тот, кто их вовлекал в какие-то проекты политические, не убедили, не донесли, что изменится для них и почему они должны рисковать не просто собой, а рисковать всем коллективам, которые за ними стоят. Ну, просто я ў гэтым бачу таксама такую вось хамелеоністасць, што ли, я не ведаю, як гэта правильно назваць, таму што ёсць з аднаго боку прыклад ваш, калі вы публічна спрабавалі штосьці змяніць, ёсць прыклад гэтых людзей, якія думаюць, што ну можна толькі як бы вось рабіць і нічога як бы не мяняць, хаця частка з іх, а пэўна і большасць з іх мы ведаем якіх поглядаў, так, яны хутчэй за ўсё таксама не падтрымліваюць. Але добра, я зразумеў вашу пазіцыю. Давайте яшчэ пра вашыя планы таксама паразмаўляем. Вы зараз працуеце ў Магуру. Да, я работаю в Магуру, да. Пераехалі сюды. Да. Што з гэтай агромністай масы дзесяткамі, магчыма, сотні тысячаў беларусаў выехалі за межы? Гэта палітычная, эканамічная міграцыя адбываецца. Вы прапусцілі пэўна той момант, калі з Беларусі выязджаць пачалі да выбараў людзі масава проста. У мяне сярод знаёмых такая колькасць людзей пераехала, я не спадзяваўся нават, што яны будуць апынуцца тут, яны неблага жылі ў Беларусі. Что с этим усім можно зрабіць, что вы персонально будете тут рабіць з імі? Я тоже в шоке от того количества умных, образованных, энергичных, позитивных белорусов, которые я встречаю в Варшаве, встречаю в Литве, встречаю в других местах. Мне кажется, что это очень большая потеря для Беларуси, как страны, да? Потому что, конечно, элита уехала. Элита во всех смыслах слова, культурная, экономическая, интеллектуальная элита уехала. Это очень грустно. Это очень грустно, когда мы думаем про будущее Беларуси. Вот. Для меня же лично это, конечно, формирует очень качественный круг общения. Что я лично планирую сделать? Я, конечно, планирую работать в Магуру в тех целях, которые есть у этого предприятия, у этой организации. Она и в Беларуси активно занималась строительством экосистемы, в первую очередь IT. Это стартап-хаб. Да, конечно, стартап-хаб. Но с точки зрения общества он выполнял гораздо большую функцию, чем просто стартап-хаб, потому что на его площадке проходили и общественные мероприятия, оно объединяло социальные проекты. И, конечно, все то же самое мы собираемся делать и сегодня делаем в Вильнюсе, собираемся делать на других площадках. Эта работа только начата, потому что 2 месяца назад открылся стартап-хаб в Вильнюсе, то есть мы только в самом начале пути, однако эту работу мы собираемся делать дальше. И мы, конечно, хотели бы очень быть той объединяющей точкой для белорусов, для проектов. Я вижу очень большую силу, очень большой потенциал в объединении тех людей, которые уехали, потому что по разным оценкам уехало до 300 тысяч человек. Что такое 300 тысяч человек сегодня? Это Исландия. Это небольшая страна. Альбо один областный центр. Згодна з вами абсолютно. Зычу вам поспехаў таксама у вашых пачынаннях. Мы ўжо паказваем гэта і будзем сачыць за тым, што вы тут робіце. Я думаю, таксама не апошні раз, калі вы ў нашых эфірах з'яўляецеся. Дзякую вам вялікі. Александр Крынырович, бізнес-совец, быў маім госцем. Паразмаўлялі між іншага пра вялікі бізнес. Застанемся ў тэме вялікіх грошаў, а дакладней залатых. Час на глобальнае пытанне Ярослава Сцешыка. І тэма гэтага тыдня жоўты метал, што ўскружыць галаву любому дыктатару. Ты, наверное, готовишься продать родину и бежать на Запад. А банковские скрыни уже больше не являются такими беспечными. Вытягивать гроши с кишэняў людей 4 девятки. За яго гінуць людзі і змагаюцца алімпійскія атлеты. Яно можа выклікаць ліхаманку, за яго саджалі ў турму, яго носіць на сваім целе значная частка насельніцтва зямлі. Як вы ўжо здагадаліся, я кажу пра золата. Вітаю, спадарства, з вами Ярослаў Сцешык, а на Белсаце глобальнае пытанне. І сёння мы паглядзім на золата як на метал, як на каштоўнасць і як на спакусу дыктатараў. Шляхетны метал, жоўты колер, залаты бляск. Хто б не марыў знайсці залаты скарб?
Раней, каб ведаць, дзе закапаныя скарбы, трэба было спачатку ў купальскую ноч знайсці папараць кветку. А цяпер ёсць металашукальнікі. Раптам чую чысты сігнал. Мы пачалі капаць, бачым штосьці жоўтае. Золата стараюцца набыць жыхары крызісных рэгіёнаў. Напрыклад, каб вывезці маёмасць за мяжу. І беларусы прайшлі праз гэта ў гісторыі. В Советском Союзе золото было практически единственной доступной населению валютой. За накопление золотовалютных ценностей можно было схлопотать немалый срок. Если ты собираешь золото, ты, наверное, готовишься продать родину и бежать на Запад. Яшчэ грамадзяне купляюць каштоўныя металы, калі нацыянальная валюта хутка абясцэньваецца. Напрыклад, у Венесуэле, дзе сацыялістычная палітыка Нікаляса Мадура прывяла да гіперінфляцыі, дэфіцыту і часам нават голаду. Там людзі купляюць золата пра запас, а між сабой разлічваюцца доларамі ды еўрамі. Дзе магчыма, людзі разлічваюцца слабой валютай, каб хутчэй яе пазбыцца. І гэта венесуэльскі балівар. Дык можа і беларусам варта прыгадаць гэтую практыку. Эканамісты чакаюць у 22-м годзе моцны гаспадарчы спад, бо тады заходнія санкцыі, выкліканыя дзеяннямі Александра Лукашэнкі, набудуць поўную моц. Ва ўмовах эканамічнага крызісу, інфляцыі, ці варта беларусам укладвацца ў золата, купляць зліткі, ювелірныя ўпрыгожванні? Ювелірныя прыгожванні, канешне, не, бо вы ніколі не здолееце прадаць іх хаця б за тыя ж грошы, што вы купілі. А у найлепшым выпадку гэта будзе палова, а то, можа, і меней. А што датычыцца зліткаў, то гэта больш слушны варыянт, але ж тут трэба разумець, што гэта можа быць цікава толькі тым, хто хоча інвеставаць даволі вялікія сумы грошаў. У Беларусі няма рынку золата, ўсё ідуць аперацыі праз нацыянальны банк, таму тая маржа, на якую можна было бы зарабіць на золаце, яна з'ядаецца менавіта тымі паслугамі, тымі падаткамі. Сапраўды, беларускае заканадаўства істотна абмяжоўвае абарот каштоўных металаў. Кошты на куплю і продаж золата выстаўляе Нацбанк, і там яны сябе не крыўдзяць, нагадвае магістарка эканамічнага кіравання Ірына Сазанович, якая цяпер жыве і працуе ў Канадзе. Калі вы сёння хаціце купіць 1 кілаграм золата, то вы будзеце павінны заплаціць Нацбанку каля 151 тысячы беларускіх рублёў. А калі вы гэты самы кілаграм захаціце прадаць, то Нацбанк купіць яго ў вас толькі за 144 тысячы. А калі купіў зліткі, то дзе іх захоўваць? Банкаўскія скрыні ўжо больш не з'яўляюцца такімі бяспечнымі. Пасля некалькіх скандалаў, калі у людзей скралі грошы і рэчы з іх банкаўскіх скрыняў, яны нічога з гэтым не змаглі зрабіць. Гаворка пра ператрус у Белгазпромбанку ў чэрвені 2020 года. Тады КДБшнікі шукалі сродкі, на якія былы банкір Віктор Бабарыка нібыта вядзе сваю дэструктыўную палітычную дзейнасць, спрабуе стаць прэзідэнтам Беларусі. Калі юрыдычная норма з'яўляецца фікцыяй, то бок напісана адно, насамрэч атрымліваецца зусім іншае, то гэта ўжо пытанне не да юрыстаў. Тады юрысты ўвогуле не патрэбны. Але вернемся да золата. На пачатку зімы Нацыянальны банк Беларусі разаслаў ліст да ўсіх іншых банкаў, каб заахвоціць іх шырэй працаваць з насельніцтвам у продажы і куплі мерных зліткаў і зліткавых манетаў з каштоўных металаў. Бо не ўсе прыватныя і дзяржаўныя банкі хочуць з імі працаваць, а выпускае зліткі сам Нацбанк. Эканаміст Ярослав Романчук звязвае гэтую актыўнасць з імавернасцю эканамічнага дэфолту, калі дзяржаве спатрэбяцца золатавалютныя рэзервы. І вось тады Нацыянальны банк і банкі кажуць, ну давайте насельніцтва, нясіце грошы, не грошы, а золата, мы будзем з імі тут нешта рабіць. Але зноў, што яны з гэтым золатам будуць рабіць? Яны проста будуць забяспечваць менавіта гэтай аперацыі. Так што выцягваць грошы з кішэняў людзей. Накапаць уласных каштоўных металаў з глебы беларуская дзяржава не можа. Значных залежаў золата ў нас проста няма. І не толькі ў нас, тлумачыць дацэнт кафедры інжынернай геалогіі Одесскага універсітэту. Это элемент, который, собственно, вроде бы есть практически везде. С другой стороны, его в промышленных масштабах очень даже немного. Сярод лідараў прамысловай здабычы золата паўднёвая Афрыка, Расія, Канада, Злучаныя Штаты і з нядаўнага часу Кітай. Усе ведаюць гістарычную карцінку, як залатыя крупінкі намываюць у рацэ.
Золото – инертный металл, и оно не окисляется, не ржавеет, не подвержено коррозии, ничего такого. Так? Во-вторых, золото обладает достаточно высоким удельным весом, и поэтому, в общем-то, находясь самостоятельно, может выпадать в виде отдельных песчинок и накапливаться в осадках, если это речные, например, какие-то отложения. Але цяпер усё больш папулярная здабыча з каменю – залатой руды. Праўда, такую вытворчасць крытыкуюць эколагі, бо яна патрабуе або вельмі шмат вады, або выкарыстання высокатаксічных хімікатаў. Золото может образовывать комплексные соединения с ртутью или с цианидами – цианистым калием, цианистым натрием. Метод вылужнення або вышчалачвання выкарыстоўваюць цяпер на старых радовішчах, адпрацаваных традыцыйным способом. В результате вот начинаются экологические проблемы, потому что вот это выпаривание ртути – это вот эти пары ртути, которые вокруг распространяются, и вот эта работа с металлической ртутью, которая, в общем-то, тоже не добавляет здоровья окружающим. Такая же история происходит с цианидами. Асабліва моцную шкоду навакольнаму асяроддзю прыносіць саматужная золатаздабыча, бо хімікаты ліюцца бескантрольна. Але ўсе гэтыя намаганні патрэбныя не для залатых зубоў. Іх час прайшоў, а перадусім для упрыгажэнняў і інвестыцыяў. Золото было наверняка первым металлом, с которым познакомилось человечество. Его легко можно было найти в самородном виде. И оно оказалось очень удобным для обработки. У прамысловасці золата выкарыстоўваюць, напрыклад, як высокаправодны метал для электронікі, але на гэта ідзе толькі каля 10-й часткі ўсёй сусветнай здабычы. Большинство добываемого золота на данный момент – это золото, которое используется в конечном итоге в банковской деятельности. Из него в конечном итоге делается золото высокой очистки, 4 девятки, слитками, условно говоря, которое называется банковское золото. Золото у нас металл не столько технически, сколько экономически важный. Потому что мы все договорились, всем человечеством, что золото принято как мерило стоимости. Ад гэтай каштоўнасці можна згубіць галаву. Люди приносят для изготовления ювелирных изделий, допустим, кольца, которые они случайно где-то купили у незнакомых людей. Как правило, это всегда одна и та же история. Помогите, пожалуйста, вот мне срочно нужны деньги, но у меня денег нет, надо продать. Вот есть только кольцо, а в скупке без паспорта не берут. Оно стоит 200 рублей, а возьмите у меня за 50. Як правило, такі перстёнак оказывается бронзовым. У нашай роднай Беларусі, на жаль, якую тэму не вазьмі, рана ці позна трапіш на карупцыю найвышэйшага ўзроўню. Мафіёзны спрут, звязаны з кланам Лукашэнкі, пакінуў сляды сваіх брудных шчупальцаў і на залатых злітках. Пачнём з таго, што дзяржава падманвае ювеліраў. Увесь залаты лом, паводле законаў, прынятых ручным парламентам Лукашэнкі, ювеліры мусяць здаваць на перапрацоўку ў дзяржаўную кампанію «Унидрагмет». Там перапрацоўваюць усе каштоўныя металы. Если я провожу анализ золотого лома и Унидрагмет проводит анализ золотого лома, у нас получается разное содержание золота в этом ломе. Ну и стоимость переработки золота в Унидрагмеде, эти деньги, которые они перечисляют, по сути, является таким грабительским налогом на продажу золота. У выніку ювеліры прадаюць золата дзяржаве на 20% танней за біржавы кошт. Але гэтыя грошы, прынамсі, праходзяць праз бюджэт. Зусім іншая гісторыя, як на Сейшэльскіх астравах з'явілася прыватная кампанія, што здабывала золата ў Зімбабве, а належала двум грамадзянам Беларусі – Александру Зінгману і Сергею Шейману. Гэта сын Віктара Шеймана, былога кіраўніка справамі Лукашэнкі, аднаго з самых верных ягоных чыноўнікаў. На какие государства в Африке нам опираться для выстраивания отношений дальней дуги? Правы здабычы золата ў Зімбабве былі дадзены беларускай дзяржаве, калі былі наладжаныя пастаўкі беларускай тэхнікі ў Зімбабве, і гэта было зроблена на выпадак, калі зімбабвійскі бок не зможа аплаціць гэтую тэхніку як патрэбна. Але ж нейкім чынам бенефіцыярам такой здзелкі стала не краіна Беларусь, а Сергей Шейман і сумна вядомы
Александр Зингман. Шейман і Зінгман створили супольнае прадпрыемства з Зімбабве, дзе іхная прыватная фірма мела 70%, а дзяржава Зімбабве 30%. У сённяшняй Беларусі усе дзяржаўныя страты нацыяналізуюцца, а ўсе прыбыткі прыватызуюцца, тлумачыць Ірына Сазанович. То бок, калі дзяржава нясе страты, то за іх плацяць усе падаткаплацельшчыкі, а калі дзяржава атрымлівае прыбыткі, то часта яны асядаюць у кішэнях асобных людзей з атачэння Лукашэнкі. Да і сам Лукашенко не супраць пажыць у раскошы. Расследаванні незалежных журналістаў, у тым ліку белсатаўцаў, знайшлі дзясяткі ягоных засакрэчаных рэзідэнцыяў, дарагі верталёт і шыкоўны аўтапарк на шмат мільёнаў долараў, які з'явіўся з хабараў ад алігархаў. А на сваім шыкоўным самалёце Лукашенко, як любы карыкатурны дыктатар, ходзіць гадзіць у залаты туалет. Дыктатараў чамусьці моцна цягне да золата і каштоўных камянёў. У кіраўніка Іраку Саддама Хусейна быў залаты аўтамат Калашнікава. У рэзідэнцыі прэзідэнта Украіны Віктара Януковіча пасля рэвалюцыі годнасці знайшлі не толькі калекцыю рэтра-аўтамабіляў, але і залатую сантэхніку і залаты батон, які стаў сімвалам карупцыі клану Януковіча. А беларусаў яшчэ чакаюць падобныя сюрпрызы. У Беларусі няма залатой жылы, затое у нас ёсць залатыя людзі. І мы на Белсаце заўжды радыя распавесці і паказаць тое, што вас цікавіць. Таму дасылайце свае глобальныя пытанні ў наш тэлеграм «Белсат-бот» з пазнакай для Ярослава Стешыка. Да сустрэчы праз тыдзень. На наступным тыдні, а дакладней у пятніцу, наш тэлеканал адзначыць 14-ы дзень народзінаў. І калі параўноўваць гісторыю Белсата да жыцця чалавека, то ў нашай фірмы ніколі не было бесклапотнага дзяцінства. Беларускія чыноўнікі ўсіх сартоў змагаліся з Белсатам ад першага дня. Прыдумлялі забароны на спадарожнікавыя антэны, стварылі фірму з такой жа назвай і цягалі нас па судах, не давалі акрэдытацыі і безліч разоў штрафавалі за яе адсутнасць. Бясконца кідалі на сотні нашых карэспандэнтаў па адміністрацыйных справах, стралялі ў рэпарцёраў гумовымі кулямі і выбуховымі гранатамі. Пасадзілі па высмактанай з пальца крыміналцы нашых двух дзяўчын, а таксама нашых былых і дзейных калегаў. Але якім бы складаным не было дзяцінства і юнацтва Белсату, яно ўсё роўна шчаслівае. Таму што мы любім гэтую працу. Робім яе шчыра і сумленна. І адчуваем вялікую падтрымку ад вас, нашых гледачоў. Тых, без каго гэты тэлеканал таксама не мог бы існаваць. Так што віншую і нас, і ўсіх вас з надыходзячым днём народзінаў. І да сустрэчы ў эфірах Белсату.